Добрый дзень, нядзеля, 14 чэрвеня. І ў нас на канале падсумаванне падзеяў тыдня мінула, якім мы ўдзялялі ўвагу ў сваіх выпусках і якія падаліся нам найбольш важнымі. Пачнём з ваеннай тэматыкі. Працягваецца эскалацыя вакол межаў Беларусі, прычым як на поўдні на мяжы з Украінай, так і на паўночным захадзе, на межах з Літвой і Латвіяй. Прыйшлося нават падымаць у паветры знішчальнікі НАТО, каб збіць дрон, які парушыў межы Латвіі. Паводле інфармацыі латвійскіх вайскоўцаў, дрон збіўся з курсу праз працу расейскіх сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Пасля гэтага ён апынуўся над тэрыторыяй краіны. У некалькіх раёнах Латвіі нават абвясцілі аранжавы ўзровень паветранай пагрозы. Жыхароў папярэдзілі пра магчымую небяспеку і заклікалі выконваць інструкцыі ўладаў. Сітуацыя аказалася настолькі сур'ёзнай, што ў паветра паднялі французскія знішчальнікі з базы ў літоўскім Шаўляі, якія ўдзельнічаюць у місіі НАТО па ахове паветранай прасторы Балты. Менавіта яны знішчылі беспілотнік. Пасля гэтага трывогу адмянілі. Гэта першы выпадак, калі дрон быў збіты непасрэдна ў паветранай прасторы Латвіі. Але не першы такі інцыдэнт у рэгіёне. Яшчэ ў траўні беспілотнікі перахоплівалі над Эстоніяй. Вайна, якую Крэмль развязаў супраць Украіны, ўсё часцей выходзіць за межы лініі фронту і стварае пагрозы ўжо для суседніх дзяржаў. Што гэта было? Выпадковасць, правакацыя ці праверка рэакцыі НАТО? Адказу пакуль няма. Але ў краінах Балтыі адкрыта кажуць пра рост актыўнасці беспілотнікаў і ўзмацнення кантролю за паветранай прасторай. У сваю чаргу Мінск, як звычайна, заяўляе, што не мае да інцыдэнту ніякага дачынення. Аднак галоўнае тут іншае. Кожны такі выпадак павышае напружанасць у рэгіёне і павялічвае рызыку памылкі, якая можа мець вельмі сур'ёзныя наступствы. І гэта ўжо не проста навіны з вайны ва ўкраіне. Гэта новая рэальнасць, якая ўсё бліжэй падыходзіць да беларускіх межаў. А вось мігранцкая плынь на межах з краінамі Балты амаль спынілася. Толькі ці надоўга? На пачатку мінулага тыдня ў Літве ўжо 8-е суткі запар не фіксавалі спробаў незаконнага перасячэння мяжы з Беларусі. Праз Латвію за мінулы тыдзень спрабавалі прарвацца менш за 20 мігрантаў. На польскім напрамку таксама назіралася адноснае зацішша. Прычыны этого могуць быць розныя. Магчыма, патэнцыйныя мігранты ўсё больш разумеюць, што трапіць у Еўрасаюз праз Беларусь становіцца значна складаней. Інфармацыя пра ўзмоцненую ахову межаў распаўсюджваецца хутка, і жадаючых рызыкаваць становіцца менш. Аднак эксперты папярэджваюць, гаворка можа ісці не пра вырашэнне праблемы, а толькі пра часовую паўзу. Міграцыйны крызіс ужо не раз выкарыстоўваўся як інструмент ціску на суседнія краіны. Таму ў Вільні і Рызе пакуль не спяшаюцца расслабляцца і працягваюць умацоўваць межы. Тым больш, што ніхто не ведае, колькі яшчэ мігрантаў застаецца на тэрыторыі Беларусі і ці не з'явяцца новыя плыні ўжо ў бліжэйшы час. Лукашенка пачаў зачыстку ў генеральным штабе. Днямі ён адправіў у адстаўку высокапастаўленага генерала. Знешне выглядае, што ўсё лагічна. Чалавек адслужыў, пайшоў на заслужаны адпачынак. Але ж ён на 17 гадоў маладзейшы за Лукашэнку. Дык як так? 72-гадовы Лукашенка не стамляецца, а генерал, якому толькі 55, стаміўся? У чым справа? Гаворка ідзе пра генерал-маёра Віталя Шастака. Ён займаў адну з ключавых пасад у беларускай арміі. Быў першым намеснікам начальніка ўзбраення ўзброеных сіл і начальнікам штаба ўзбраення. Менавіта праз яго праходзілі пытанні тэхнікі, забеспячэння і лагістыкі. Афіцыйная прычына звальнення вельмі простая – выход у запас по ўзросце. Я родился 22 июня 1971 года, через 30 лет после начала войны. И сама судьба предрешила, кем я стану на всю оставшуюся жизнь. Таким образом, я стал военным. Вот больше 30 лет в вооруженных силах полностью себя отдаю служению Родины Отечеству. Такім чынам, на момант адстаўкі генералу не было нават 55. Больш за тое, генеральскае званне ён атрымаў толькі летась, а на сваю пасаду быў прызначаны ў 2023 годзе. Для чалавека, якому яшчэ нядаўна давяралі адзін з самых найважнейшых участкаў войску, такое раптоўнае завяршэнне кар'еры выглядае даволі дзіўна. Асабліва на фоне таго, што рэгіён перажывае чарговае абвастрэнне. Над Беларуссю рэгулярна фіксуюцца расейскія дроны, а пытанні баяздольнасці арміі становяцца ўсё больш актуальнымі. Назіральнікі мяркуюць, што справа можа быць не ва ўзросце і нават не ў стане здароўя.
У аўтарытарных сістэмах сілавыя структуры застаюцца галоўнай апорай улады, а таму кадравыя рашэнні часта звязаныя не з прафесійнымі якасцямі, а з узроўнем даверу і лаяльнасці. Таму не выключана, што перад намі не звычайны выхад на пенсію, а чарговы этап перафарматавання сілавога блоку. З гэтым таксама можа быць звязанай рэзкае піке ў кар'еры міліцэйскага палкоўніка Александра Кіселя, які яшчэ нядаўна быў першым намеснікам начальніка мінскай абласной міліцыі, а цяпер узначальвае раус у Валожыне. Шырокую вядомасць Кісель атрымаў пасля пратэстаў 2020 года. Тады ў сетку трапілі запісы размоў, дзе ён заклікаў жорстка збіваць пратэстоўцаў і цынічна выказваўся пра людзей, якія пасля траплялі ў бальніцы. Чаму панізілі такого вернага служаку, дакладна невядома. Сярод магчымых версій называюць не толькі ўнутраныя разборкі ў сілавым блоку, але і пытанне асабістай лаяльнасці. Не сакрэт, што ў сілавых структурах традыцыйна хапае прыхільнікаў рускага свету і асабіста Пуціна. Таму Лукашенка добра разумее гэтыя рызыкі. І апошнія кадравыя рашэнні могуць быць сігналам усёй вертыкалі. Крэмль далёка, а Лукашенка побач. І служыць трэба найперш яму. А вось сам Лукашенка не стрымаў слова. Ды перад кім? Перад бліжэйшым хаўрушнікам. Абяцаў пабудаваць завод па вытворчасці беспілотнікаў, але так і не пабудаваў. Няўжо змяніліся прыярытэты? У сакавіку 2025 года ў Мінск прыязджаў памочнік Пуціна Максім Арэшкін. Тады шмат гаварылі пра беспілотнікі, рабатызацыю і новыя тэхналогіі. Кіраўніцтва Беларусі запэўнівала, што гатова хутка разгарнуць вытворчасць. Праект падаваўся амаль як стратэгічны прарыў, але прайшоў ужо больш чым год, а ад завода няма ні следу. От Лукашенко тады заяўляў: мы готовы на то, чтобы построить завод, гарантируем. Гаворка ішла пра маштабны праект на сотні тысяч дронаў у год з навучальным цэнтрам, выпрабавальнай базай і поўным цыклам вытворчасці. Лукашенко нават абяцаў асабіста прымаць свой асаблівы экзамен у адказных чыноўнікаў. Ну, апрель-май у нас экзамен. Я принимаю экзамен. И хорошо, что вы мне об этом сказали. Я теперь знаю, у кого взять специалиста, чтобы вы мне помогли принять у них экзамен. Але сёння пра гэты завод амаль ніхто не ўзгадвае. Ні будаўніцтва, ні запуску вытворчасці, ні новых заяў. Праект, які падаваўся адным з ключавых у беларуска-расейскім супрацоўніцтве, ціха знік з інфармацыйнай прасторы. Як і не было. Чаму так адбылося, афіцыйна ніхто не тлумачыць. Магчыма, не хапіла грошай, тэхналогій або камплектуючых. А магчыма, у Мінску проста вырашылі, што лягчэй самім купляць або атрымліваць дроны з Расеі, чым наладжваць уласную вытворчасць. У любым выпадку гісторыя атрымалася паказальная. Гучных заяў было шмат, абяцанняў яшчэ больш. А вось з рэальным вынікам, пакуль мякка кажучы, не склалася. На гэтым тыдні стала вядома, што візіт Коўла ў Мінск адкладваецца на нявызначаны час. Перамовы наконт вызвалення палітвязняў пастаўлены на паўзу? Ці Вашынгтон наогул згубіў інтарэс да гэтай тэмы і ўвогуле да беларускага калію? Пакуль адказаў няма. Аднак сам факт пераносу сустрэчы сведчыць пра тое, што перамовы ідуць няпроста. Лукашенка, відавочна, не гатовы да істотных саступак без сустрэчных крокаў з боку ЗША. Адна з магчымых прычын тупіку можа быць звязаная з калійным пытаннем. Не выключана, што Мінск разлічваў атрымаць дапамогу ў аднаўленні экспарту праз Літву. Аднак Вільня неаднаразова заяўляла, што не мае намеру вяртацца да ранейшых схем супрацоўніцтва. У выніку бакі падобна апынуліся ў сітуацыі, калі кожны чакае першага кроку ад апанента. І пакуль гэтае зацягнутае супрацьстаянне працягваецца, людзі застаюцца за кратамі. Тым часам на самай мяжы Літвы з Беларусю з'явіліся танкі з літоўскага боку. Няўжо збіраюцца нападаць? Вядома ж не. Гаворка ідзе пра чарговае вучэнне НАТО, якія праходзяць каля беларускіх межаў на фоне вайны ва ўкраіне і росту напружанасці ў рэгіёне. У Літве непадалёк ад беларускай мяжы стартавалі маштабныя манеўры «Шчыт свабоды-2026». У іх удзельнічаюць каля 3000 вайскоўцаў і сотні адзінак тэхнікі з 8 краін Альянсу. Асноўную ролю адыгрывае нямецкая танкавая брыгада, якая адпрацоўвае дзеянні на ўсходнім флангу НАТО. Вайскоўцы выкарыстоўваюць досвед вайны ва ўкраіне, вучацца супрацьдзейнічаць дронам, прымяняюць сродкі радыёэлектроннай барацьбы і адпрацоўваюць дзеянні ва ўмовах сучаснага бою. Практычна адначасова каля так званага Сувалкскага калідора пачаліся яшчэ адны міжнародныя вучэнні пад назвай «Адважны дзік-2026».
У іх удзельнічаюць польскія, літоўскія і французскія падраздзяленні. На палігонах працуюць танкі, самаходныя гаўбіцы, баявыя машыны пяхоты і авіяцыя. Афіцыйна мэта ўсіх гэтых манеўраў адна – праверыць гатоўнасць войскаў абараняць межы краін НАТО. Асаблівую ўвагу надаюць Сувалкскаму калідору, вузкаму участку паміж Беларусю і Калінінградскай вобласцю Расіі, які ў альянсе лічаць адным з самых уражлівых напрамкаў. Так што найбліжэйшымі днямі каля беларускіх межаў сапраўды шумна. Але пакуль гаворка ідзе не пра падрыхтоўку да нападу, а пра дэманстрацыю гатоўнасці абараняць сваю тэрыторыю. Менавіта так на Захадзе рэагуюць на вайну, якую Расія працягвае весці супраць Украіны. Пакуль Лукашенко збіраецца адбіваць імавернае нашэсце з захаду, сапраўдная навала прыйшла з усходу. Расейцы масава едуць у Беларусь, у выніку чаго кошт на кватэры рэзка падскочыў. Рынак нерухомасці ўжо адчуў наступствы этой хвалі. У Мінску і абласных цэнтрах расце попыт на арэнду і куплю жылля, а разам з ім растуць і цэны. Пакуль чыноўнікі расказваюць пра стабільнасць, беларусам усё цяжэй знайсці даступную кватэру. Выходзіць, што ад наступстваў расійскай палітыкі людзі плацяць не толькі праз санкцыі і вайну побач, але і літаральна праз кошт квадратнага метра. А для саміх расейцаў цікава даведацца, што беларусы ўсё ж ад іх адрозніваюцца. У тым ліку і па пытанні прыналежнасці Крыму. Сталкивался ли ты с каким-то другим отношением к тебе у белорусов? Один раз. Один раз. Что За 4 это, года один раз. Что это был за Я случай? пытался снять квартиру. Молодечно как раз вот одна из квартир, которую я смотрел. У меня спросили, чей Крым. И тогда я ответил, вы хотите как бы мне квартиру сдать или посадить? А вось самім беларусам аб'явілі сапраўдную вайну. Спачатку ў сацыяльных сетках, але гэта ўжо пагражае выйсці з віртуальнай прасторы ў рэальную. Следчы камітэт заявіў, што ўзмацняе маніторынг TikTok і Threads. Фактычна гаворка ідзе пра яшчэ больш пільны кантроль за тым, што беларусы пішуць, каментуюць і абмяркоўваюць у сацыяльных сетках. Паводле сілавікоў, падставай для крымінальнага пераследу могуць стаць так званыя фейкі, распальванне варожасці, ілжывае паведамленне аб небяспецы або рэабілітацыя нацызму. Пры гэтым на практыцы пад удар нярэдка трапляюць і звычайныя карыстальнікі, якія крытыкуюць чыноўнікаў, расказваюць пра праблемы ў сваіх гарадах або проста выказваюць уласнае меркаванне. Апошнія гады ў Беларусі рэгулярна з'яўляюцца справы за каментары, лайкі, рэпосты і падпіскі. Тое, што яшчэ нядаўна было часткай звычайнай грамадскай дыскусіі, усё часцей становіцца падставай для допытаў, затрыманняў і судоў. Сацыяльныя сеткі заставаліся адной з нешматлікіх пляцовак, дзе людзі маглі адкрыта выказвацца і абменьвацца інфармацыяй. Але цяпер улады відавочна спрабуюць узяць пад кантроль і гэтую прастору, бо кантроль над інфармацыяй для любой аўтарытарнай сістэмы азначае кантроль над грамадствам. На гэтым у нас усё. Да наступнай сустрэчы праз тыдзень з маім калегам Александром Пучілам. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі, каментуйце. Калі для вас, то бяспечна вядома. Плённага вам тыдня!